Оскар Вайльд. Портрет Доріана Грея. Глава 5. «Ах, мама, якая я шчаслівая!» – шаптала дзяўчына, уткнуўшыся тварам у калені збляклай, стомленага выгляду жанчыны, якая спінай да пранізліва зыркага святла сядзела ў фатэлі, адзіным у гэтай убогай гасцінай. «Я такая шчаслівая, мама, і ты таксама павінна быць шчаслівай!» Місіс Вэйн здрыганулася нібы ад болю і, паклаўшы худыя, ненатуральна белыя ад вісмутавых бяліл рукі на галаву дачкі, прамовіла: «Шчаслівай? Я шчаслівая, Сібіла, толькі калі бачу цябе на сцэне. Ты не павінна думаць ні пра што іншае, акрамя тэатра. Містер Айзакс ставіцца да нас незвычайна добра, і мы вінаваты яму столькі грошай». Дзяўчына падняла галаву і, надзьмуўшы губкі, усклікнула: «Грошы, мама? Прычым тут грошы? Каханне важнейшае за грошы. Містер Айзакс даў нам 50 фунтаў наперад, каб мы разлічыліся з пазыкамі і змаглі падрыхтаваць у дарогу Джеймса. Не забывай гэта, Сібіла. 50 фунтаў – вялікая сума. Містер Айзакс нам вельмі дапамог». «Але ён не джентльмен, мама, і я ненавіджу яго манеру размаўляць са мной», – адказала дзяўчына і, падняўшыся, падышла да вакна. «Не ведаю, што б мы без яго рабілі», – прабурчала місіс Вэйн. Сібіла ўскінула галаву і засмяялася. «Ён нам больш не патрэбны, мама. Цяпер усё ў нашым жыцці вырашаць чароўны прынц». Раптам яна змоўкла. Да яе твару прыхлынула кроў, успыхнуўшы ружамі на шчоках. Пялёсткі яе дрыгатлівых вуснаў расчыніліся ў пачашчаным дыханні. Здавалася, над ёю пранёсся паўдзённы вецер жарсці, ускалыхнуўшы складкі яе элегантнай сукенкі. «Я кахаю яго», – прамовіла яна проста. «Дурніца ты, такая дурніца», – паўтарала маці, ціскаючы і расціскаючы скрукаваныя пальцы, на якіх блішчэлі фальшывымі камянямі танныя пярсцёнкі, што надавала яе словам адценне гратэскнасці. Але дзяўчына зноў засмяялася, і ў яе голасе зазвінела радасць зняволенай у клетку птушкі. Вочы яе заззялі, падхапіўшы і паўтарыўшы мелодыю смеху, затым самкнуліся, быццам імкнучыся зберагчы свой сакрэт. А калі зноў адкрыліся, былі зацягнуты туманам запаветнай мары. З пацёртага фатэля увасабленне вузкагубай мудрасці заклікала яе праяўляць разважлівасць і асцярожнасць, падмацоўваючы свае заклікі выслоўямі з кнігі баязлівасці, напісанай аўтарам, які называе сябе здаровым сэнсам. Сібіла не слухала. Яна адчувала сябе свабоднай у сваёй вязніцы страсці. З ёй быў яе прынц, яе чароўны прынц. Яна паклікала на дапамогу памяць, каб узнавіць яго вобраз. Яна адправіла сваю душу на яго пошукі, і тая прывяла яго да яе. Яго пацалунак зноў гарэў на яе вуснах, і павекі яе саграваліся яго дыханнем. А мудрасць тым часам змяніла тактыку і стала казаць аб неабходнасці зрабіць даведку, ці нават лепш правесці выведку. Гэты малады чалавек, напэўна, багаты. Калі гэта сапраўды так, тады трэба падумаць наконт шлюбу. Але хвалі жыццёвай хітрасці разбіваліся аб вушныя ракавіны Сібілы, не трапляючы ўнутр. Стрэлы ў мудронасці праляталі міма яе.
Яна толькі бачыла, як рухаюцца вузкія вусны мудрасці, але не чула слоў і пасміхалася. Раптам яна адчула патрэбу нешта сказаць у адказ. «Мама, ах, мама!» – усклікнула яна. «Чаму ён так моцна кахае мяне? Я ведаю, за што пакахала яго я. За тое, што ён прыгожы як само каханне. Але што ён знайшоў ува мне? Бо я яго зусім не вартая. І ўсё ж, хоць я і разумею, што ніжэй за яго, чамусьці, сама не ведаю чаму, я не адчуваю сябе прыніжанай. Я адчуваю сябе гордай, вельмі гордай. Мама, скажы, ты кахала тату гэтак жа моцна, як я чароўнага прынца?» Твар маці раптам збялеў пад тоўстым пластом таннай пудры, сухія вусны скрывіла сутаргавая грымаса болю. Сібіла кінулася да яе, абняла і пацалавала. «Прабач мне, мамачка, я ведаю, як болесна табе казаць пра бацьку, і я разумею, гэта таму, што ты кахала яго вельмі моцна. Калі ласка, не сумуй. Сёння я перапоўнена шчасцем, пэўне, як і ты 20 гадоў таму. Ах, калі б шчасце працягвалася ўсё жыццё!» «Дзіцятка, ты занадта маладая, каб думаць пра каханне. Да таго ж, што табе вядома пра гэтага маладога чалавека? Ты нават не ведаеш яго імя. І ўвогуле, у мяне і без цябе хапае клопатаў, асабліва зараз, калі Джеймс з'язджае ў Аўстралію. Дапраўды, ты павінна думаць і пра іншых. Зрэшты, як я была сказала, калі высветліцца, што ён багаты... Ах, мама, дазволь мне быць шчаслівай!» Місіс Вейн зірнула на дачку і з тэатральнай штучнасцю, якая ў актораў часцяком становіцца другой натурай, заключыла яе ў абдымкі. У гэты момант адчыніліся дзверы, і ў пакой увайшоў каржакаваты, крыху нязграбны юнак з раскалмачанымі валасамі і вялікімі рукамі і нагамі. У ім не было і следу той вытанчанасці, якая адрознівала яго сястру. Цяжка было паверыць, што яны брат і сястра. Місіс Вейн паглядзела на сына, і яе ўсмешка стала шырэй. Цяпер яна лічыла яго публікай і была ўпэўнена, што яны з дачкой выглядаюць вельмі эфектна. «Магла б пакінуць і для мяне некалькі пацалункаў, Сібіла», праказаў хлапец жартаўлівым папрокам. «Але ж ты не любіш, калі цябе цалуюць, Джым», адазвалася Сібіла. «Ты ж у нас сапраўдны мядзведзь». Яна падбегла да брата і абняла яго. Джеймс Вейн пяшчотна зазірнуў ёй у вочы і сказаў: «Хадзім пагуляем, Сібіла. Хутчэй за ўсё, я больш ніколі не ўбачу гэты жудасны Лондан, але я не шкадую аб гэтым». «Сыночак, не трэ казаць такія жахлівыя рэчы», прамармытала місіс Вейн і, уздыхнуўшы, прынялася латаць нейкую безгустоўную тэатральную сукенку. Яна была крышачку расчаравана, што Джеймс не далучыўся да іх з Сібілай кранальнай сцэны. Гэта нашмат павялічыла б тэатральны эфект. «Я гэта кажу, таму што я так думаю, мама». «Але ты робіш мне балюча, Джеймс. Спадзяюся, ты вернешся з Аўстраліі заможным чалавекам. Мне падаецца, у калоніях няма прыстойнага грамадства, таму, калі ў цябе атрымаецца зарабіць грошай, адразу ж вяртайся. Ты зможаш стаць салідным чалавекам толькі ў Лондане». «Прыстойнае грамадства», прабурчаў хлопец. «Вельмі яно мне патрэбна. Калі атрымаецца забагацець, то першае, што я зраблю, забяру вас з Сібілай з тэатра. Ненавіджу яго». «Ах, Джым, які ж ты буркала», засмяялася Сібіла. «Скажы, ты сапраўды хочаш пайсці са мной на шпацыр? Гэта было проста цудоўна. А я думала, ты пойдзеш развітвацца з сябрамі.
З твайго боку вельмі міла, што апошні дзень ты вырашыў правесці са мной. І куды мы пойдзем? Слухай, давай пагуляем у гайд-парку. Не, я занадта дрэнна апрануты, адказаў Джеймс. У гайд-парку гуляе толькі шыкоўная публіка. Глупства, Джим, прашаптала яму Сібіла. Ну добра, пагадзіўся Джеймс. Ідзі апранайся, толькі не вельмі доўга. Сібіла, прытанцоўваючы, выпырхнула з гасцінай і, напяваючы, узбегла па лесвіцы. Неўзабаве яе лёгкія крокі пачуліся ў пакоі наверсе. Джеймс некалькі разоў прайшоўся туды-сюды па пакоі, затым павярнуўся да нерухомай постаці ў фатэлі і спытаў: «Здаецца, усё гатова да майго ад'езду?» «Так, Джеймс», — адказала місіс Вейн, не падымаючы вачэй ад шыцця. Апошнія месяцы місіс Вейн адчувала сябе неяк няёмка, застаючыся сам-насам са сваім суровым і прамалінейным сынам. Чалавек па прыродзе сваёй неглыбокі і няшчыры, яна прыходзіла ў замяшанне, сустракаючыся з ім поглядамі, і не раз задавала сабе пытанне, ці не падазрае ён чаго-небудзь. А ён тым часам не прамаўляў больш ні слова, і маўчанне рабілася невыносным. Тады загаварыла яна, выліваючы на яго скаргі і папрокі. У жанчын лепшы спосаб абароны – напад, а лепшы спосаб нападу – раптоўныя і невытлумачальныя адступленні. «Памятай, Джеймс, ты сам сабе абраў жыццё марака», – пачала місіс Вейн. «Так што ні на каго не наракай, калі яно здасца табе не надта салодкім. А мог бы паступіць у кантору да якога-небудзь адваката. Адвакаты карыстаюцца вялікай павагай у грамадстве. Іх запрашаюць абедаць у самыя лепшыя сем'і». «Ненавіджу канторы і ненавіджу чыноўнікаў», – буркнуў Джеймс. «І ты маеш рацыю. Я сам абраў сабе такое жыццё. А табе я скажу адно – беражы Сібілу. Клапаціся аб тым, каб нічога дрэннага з ёй не здарылася. Добра апякуйся над ёй». «Не разумею, навошта ты ўсё гэта кажаш, Джеймс? Ну, вядома ж, я даглядаць Сібілу». «Я чуў, што ваш тэатр пачаў наведваць нейкі маладзён і што ён сустракаецца з ёй за кулісамі. Гэта праўда? Што яму ад яе трэба?» «Ах, Джеймс, ты ў гэтых рэчах нічога не кеміш. Мы, акторы, любім, каб на нас звярталі ўвагу. Мне таксама калісьці дарылі кветкі. У тыя часы умелі шанаваць мастацтва. Ну а што да Сібілы? Я не ведаю, наколькі сур'ёзнае яе пачуццё, але гэты малады чалавек без сумневу сапраўдны джентльмен, і па ўсім відаць, што ён багаты». «Але ты нават не ведаеш яго імя», – рэзка спыніў яе дзяцюк. «Так, не ведаю», – адказала маці. «Ён пакуль што не адкрыў свайго імя, але мне падаецца, гэта нават рамантычна. У мяне такое ўражанне, што ён з арыстакратычных колаў». Джеймс Вейн закусіў губу. «Беражы Сібілу, мама», – зноў паўтарыў ён. «Прыглядай за ёй». «Джеймс, ты мяне вельмі крыўдзіш. Хіба я мала клапачуся пра Сібілу? А акрамя таго, калі гэты джентльмен багаты, чаму б ёй за яго і не выйсці? Я ўпэўнена, ён шляхетнага роду. Прынамсі, ён так выглядае. Сібіла можа зрабіць бліскучую партыю, і яны будуць выдатнай парай. Ён сапраўды на рэдкасць пазаркі. Усе гэта заўважаюць». Джеймс прабурчаў сабе нешта пад нос і стаў барабаніць грубымі пальцамі па шкле. Калі ён зноў павярнуўся да маці, збіраючыся ёй нешта сказаць, адчыніліся дзверы, і ў пакой убегла Сібіла.
«Што гэта вы такія сур'ёзныя?» – спытала яна. «Спадзяюся, нічога не здарылася?» «А што магло здарыцца?» – адазваўся Джеймс. «Павінны ж людзі хоць зрэдчас быць сур'ёзнымі». «Да пабачэння, мама. Абедаць буду о 5:00. У мяне ўсё гатова, акрамя кашуль, так што ты ні аб чым не турбуйся». «Да пабачэння, Джеймс», – адказала місіс Вэйн. Ёй вельмі не спадабаўся тон, якім ён размаўляў з ёй. «Пацалуй мяне, мама», – сказала Сібіла. «Дачушка моя, моя дарагая дзяўчынка!» – выкрикнула місіс Вэйн, падымаючы вочы да столі, туды, дзе апладзіравала ўяўная галёрка. «Пойдзем хутчэй, Сібіла», – вымавіў Джеймс. Ён не выносіў усю гэту празмерна фальшывую тэатральшчыну сваёй маці. Яны выйшлі з дома і адправіліся па маркотнай Юстон-роуд да цэнтра горада. Мінакі здзіўлена пазіралі на панурага, нязграбнага хлопца у танным, дрэнна пашытым гарнітуры і на прыгожую грацыёзную дзяўчыну, якая ішла побач з ім. Гэта дзіўная пара нагадвала цельпука садоўніка з вытанчанай ружай. Джым хмурыўся, ловячы на сабе цікаўныя позіркі. Як і ўсім звычайным людзям, яму не падабалася, калі на яго ўзіраліся. У адрозненне ад знакамітасцяў, якім усеагульная ўвага дакучае толькі на схіле дзён. Сібіла ж зусім не заўважала, што ёю любуюцца. У яе смеху звенела радасць кахання. Думаць яна магла пра аднаго толькі чароўнага прынца, але каб заставацца з ім у думках сам-насам, размаўляла пра што заўгодна, але толькі не пра яго. І пра карабель, на якім паплыве Джеймс, і пра золата, якое ён абавязкова знойдзе, і пра прыгожую спадчынніцу вялікага скарбу, якую ён выратуе ад аўстралійскіх разбойнікаў у чырвоных кашулях. Немагчыма нават уявіць сабе, што яе брат будзе плаваць усё сваё жыццё простым матросам. Не, гэта не для яго, бо жыццё Морнера жахлівае. Як гэта страшна быць прыкаваным да нейкага карабля, калі яго з грозным ровам атакуюць гіганцкія хвалі, а люты вецер ломіць высокія мачты і ірве ветразі. Як толькі карабель кіне якар у Мельбурне, Джеймс адправіцца на залатыя прывіскі. Не пройдзе і тыдня, як ён натрапіць на самародак чыстага золата і пад аховай конных паліцэйскіх перавязе яго на ўзбярэжжа. Па дарозе на іх нападацьмуць разбойнікі, але ўсе атакі будуць адбіты. Зрэшты не на якія прывіскі ён не паедзе, бо кожны з іх жахлівае месца. Там людзі збіраюцца ў барах і п'янствуюць, а затым страляюць і забіваюць адно аднаго. Няхай лепш Джеймс стане фермерам і зоймецца развядзеннем авечак, а аднойчы, вяртаючыся з пашы дадому, ён убачыць, як разбойнік на чорным кані вязе вельмі пекную дзяўчыну спадкаемніцу незлічоных багаццяў. Ён кінецца за ім наўздагон і выратуе прыгажуню. Яна пакахае яго, а ён яе. Яны звянчаюцца, а затым вернуцца на радзіму і будуць жыць у Лондане, у шыкоўным доме. Так, Сібіла была ўпэўнена, Джеймса чакае цудоўная будучыня. «Хоць я старэйшая за цябе ўсяго толькі на год, — працягвала Сібіла, — жыццё я ведаю нашмат лепш, чым ты. Глядзі, не забывай мне пісаць з кожнай поштай і абавязкова маліся перад сном. Пройдзе некалькі гадоў, і ты вернешся дадому багаты і шчаслівы». Джеймс слухаў сястру ўсё з тым жа панурым выглядам і нічога не казаў у адказ. Ён з'язджаў з хаты з цяжкім сэрцам, але хмурыўся ён не толькі з-за разлукі.
Пры ўсёй сваёй нявопытнасці юнак востра адчуваў, што Сібілі пагражае небяспека. Ад гэтага маладога дэндзі, які да яе заляцаецца, нічога добрага чакаць не даводзіцца. Ён жа джентльмен, і ўжо таму Джеймс ненавідзеў яго, ненавідзеў несвядома, у сілу нейкага прыроджанага інстынкту. Да таго ж, ведаючы дробязны і пыхлівы характар маці, ён бачыў у гэтым патэнцыяльную небяспеку для Сібілы і яе шчасця. У дзяцінстве мы вельмі любім бацькоў. Сталеючы, пачынаем іх асуджаць, але даруем ім вельмі рэдка. Джеймсу даўно карцела задаць маці адно пытанне, якое турбавала яго вось ужо шмат месяцаў. Выпадковая фраза, пачутая ім у тэатры, здзеклівы шэпт, які даляцеў да яго вушэй, выклікалі ў яго цэлы стос непрыемных падазрэнняў. Нават успамін аб гэтай хвіліне джгануў яго быццам удар бізуна па твары. «Ты мяне зусім не слухаеш, Джым!» — усклікнула Сібіла. «А я ж стараюся, будую для цябе такія цудоўныя планы на будучыню. Ну скажы мне хоць што-небудзь». «Што ты хочаш, каб я сказаў?» «Ну хаця б паабяцай быць добрым хлопчыкам і не забываць нас», — адказала з усмешкай Сібіла. Джеймс паціснуў плячыма. «Хутчэй гэта ты забудзеш мяне, а не я цябе». Шчокі Сібілы пачырванелі. «Што ты хочаш гэтым сказаць, Джым?» «Кажуць, у цябе з'явіўся сябрук. Хто ён такі? Чаму ты мне пра яго не распавядала? Да дабра гэта знаёмства не прывядзе». «Досыць, Джым!» — усклікнула Сібіла. «Ты не павінен казаць пра яго дрэнна. Я кахаю яго». «Табе нават імя яго невядома», — прабурчаў Джеймс. «І ўсё ж, хто ён такі?» «Яго клічуць чароўны прынц. Запомні яго назаўжды, дурны хлопчык. Калі б ты толькі ўбачыў яго, то адразу б зразумеў. Лепш за яго няма нікога на свеце. Вось вернешся з Аўстраліі, і я вас абавязкова пазнаёмлю. Ён табе вельмі спадабаецца. Ён усім падабаецца. Ну а я кахаю яго. Як шкада, што ты сёння не зможаш пайсці ў тэатр. Ён абяцаў прыехаць, і я сёння граю Джульету. Ах, як я яе сыграю. Ты толькі ўяві сабе, быць закаханай і граць Джульету, ды яшчэ калі ў зале прысутнічае ён. Якое шчасце граць для яго. Усе будуць у захапленні. Кахаць значыць пераўзыходзіць самога сябе. Містер Айзакс заўсёды верыў у мяне, ну а сёння я нават для яго стану адкрыццём. І ўсё гэта для яго, толькі для яго, для майго чароўнага прынца. Я адчуваю сябе такой беднай побач з ім. Зрэшты, беднасць, якое гэта мае значэнне? Прыказка кажа, беднасць грукаецца ў дзверы, а каханне залятае праз вакно. Нашы прыказкі трэба было б перарабіць. Іх прыдумлялі зімой, а цяпер лета. А для мяне зараз вясна, сапраўднае свята кветак пад блакітным небам. «Але ён жа джентльмен», — сказаў Джеймс панура. «Ён прынц», — усклікнула Сібіла, і гэтым усё сказана. «Ён хоча заняволіць цябе. А я скаланаюся пры адной толькі думцы аб тым, каб зноў быць свабоднай». Сцеражыся яго, Сібіла. Убачыўшы яго, немагчыма не абагаўляць яго. Пазнаёміўшыся з ім, немагчыма яму не верыць. Бачу, ён зусім пазбавіў цябе розуму. Сібіла засмяялася і ўзяла яго пад руку. «Мой дарагі брат, ты разважаеш, як 100-гадовы старэча. Аднойчы ты і сам пакахаеш, і тады зразумееш, якое гэта чароўнае пачуцце. Ты павінен радавацца,
што хоць і з'язджаеш з роднай хаты, можаш бачыць мяне такой шчаслівай. Для нас абодвух жыццё заўсёды было не салодкае. Нічога, акрамя ліхтугаў, мы з табой да гэтага часу не ведалі, але зараз усё будзе інакш. І мне не трэба з'язджаць у пошуках новага свету, як табе, я ўжо знайшла яго тут. Глядзі, вызвалілася месца, давай сядзем і будзем глядзець на мінакоў. Яны селі і сталі разглядаць гуляючую публіку. Тюльпаны на кветніках з другога боку дарогі палалі дрыготкімі языкамі полымя. У вапарыстым паветры вісеў белы пыл. Вялізнымі матылькамі пырхалі над галовамі рознакаляровыя парасоны. Сібіла настойліва распытвала брата пра яго надзеі і планы. Джэймс адказваў павольна і неахвотна. Яны абменьваліся словамі, як гульцы ў шашкі абменьваюцца хадамі. Сібілі хацелася заразіць Джэймса сваёй радасцю, але адзіным водгукам, які ёй удалося выклікаць, была вымучаная ўсмешка на яго хмурым твары. Паступова яна змоўкла. Раптам яе ўвагу прыцягнуў чалавек з залатымі валасамі і такой знаёмай ёй усмешкай. Міма ў адкрытым экіпажы праехаў Дорыан Грэй з 2 кабетамі. Сібіла імпульсіўна ўскочыла і ўскрыкнула: «Гэта ён!» «Хто?» – спытаў Джэймс Вэйн. «Чароўны прынц!» – адказала яна, праводзячы вачыма каляску. Джым таксама ўскочыў і, моцна ўхапіўшы яе за руку, усклікнуў: «Пакажы мне яго, дзе ён, я павінен яго ўбачыць!» Але ў гэту хвіліну перад імі з'явіўся экіпаж герцага Бервіка, а калі ён праехаў, каляскі Дорыана ўжо не было ў парку. «З'ехаў», – засмучана вымавіла Сібіла. «Ах, як шкада, што ты яго не пабачыў». «Мне таксама шкада, бо калі ён цябе пакрыўдзіць, клянуся Богам, я яго заб'ю». Сібіла з жахам зірнула на брата. А той паўтарыў сваю пагрозу. Яго словы прарэзалі паветра быццам кінжал, і людзі сталі азірацца на яго. «Пойдзем адсюль, Джым», – прашаптала Сібіла і пачала прабірацца праз натоўп. Джым пакорліва ішоў за ёй. Ён выказаў тое, што думаў, і ў яго на душы стала лягчэй. Калі яны дайшлі да статуі Ахіла, дзяўчына павярнулася да брата. У яе вачах было засмучэнне, але на вуснах грала ўсмешка. Яна з дакорам паківала галавой і сказала: «Які ж ты дурны, Джым, дурны і злы хлапчук! Як ты можаш казаць такія жудасныя рэчы? Ты сам не разумееш, што гаворыш. Ты проста раўнуеш, а таму і злуешся. Ах, як бы я хацела, каб ты каго-небудзь пакахаў. Каханне робіць чалавека дабрэйшым, а твае словы былі нядобрыя». «Мне ўжо 16, – запярэчыў Джым, – і я ведаю, што кажу. Маці табе не дапаможа. Яна не здолее цябе зберагчы. Я ўжо шкадую, што з'язджаю. Не падпішы я кантракт, паслаў бы да д'ябла гэту Аўстралію і застаўся б тут». «Не будзь такі драматычны, Джым. Ты падобны да персанажаў тых дрэнных меладрам, у якіх любіла граць мама. Але мне не жадаецца з табой сварыцца. Я ж убачыла яго, а для мяне гэта такое шчасце. Давай не будзем лаяцца. Я ведаю, ты не зможаш прычыніць зла чалавеку, якога я кахаю. Праўда, Джым?» «Напэўна, не змагу, калі ты сапраўды кахаеш», – адказаў ён. «Я буду кахаць яго вечна», – усклікнула Сібіла. «А ён цябе?» «І ён таксама. Хай толькі паспрабуе пакрыўдзіць цябе». Сібіла мімаволі адхіснулася ад яго, але тут жа засмяялася і даверліва сціснула яго руку, бо ён яшчэ зусім дзіця.
Каля мармуровай аркі яны селі ў вомнібус і выйшлі недалёка ад свайго дома на Юстон-роуд. 5 гадзіна ўжо мінула, і Сібілі трэба было паляжаць гадзінку-другую перад спектаклем. Джым настаяў, каб і гэты вечар не быў выключэннем, тады ён зможа развітацца з ёю сам-насам. А маці не ўпусціла б моманту разыграць слязлівую сцэну, чаго ён цярпець не мог. Рассталіся яны з Сібілай у яе пакоі. У сэрцы юнака працягвала кіпець рэўнасць і лютая, крыважэрная нянавісць да незнаёмца, які, як яму здавалася, устаў паміж імі. Але, калі Сібіла прытулілася да яго і правяла рукой па яго ўскалмачаным валасам, Джым памякчэў і пацалаваў яе са шчырай пяшчотай. Калі ён спускаўся па лесвіцы, у яго вачах стаялі слёзы. Унізе яго чакала маці, і калі ён увайшоў, яна пачала папракаць яго за спазненне. Джеймс нічога не адказаў і ўзяўся за скромны абед. Пад грукатанне омнібусаў і стук колаў кебаў да Джеймса даносіўся манатонны голас маці, які пажыраў яго апошнія хвіліны перад ад'ездам. Падсілкаваўшыся, ён адсунуў ад сябе талерку і моўчкі сядзеў, падпёршы галаву рукамі. Ён пераконваў сябе, што павінен даведацца нарэшце ўсю праўду. Калі яго падазрэнні справядлівыя, то маці даўно трэба было сказаць яму пра гэта. Місіс Вэйн назірала за ім, з жахам чакаючы яго пытанняў. Калі гадзіннік прабіў 6, Джым устаў і накіраваўся да дзвярэй. Але па дарозе спыніўся і азірнуўся на маці. «Мама, я хачу задаць табе адно пытанне», – пачаў ён. Місіс Вэйн нічога не сказала, вочы яе бегалі. «Прызнайся, мама, ты была замужам за маім бацькам? Я ж маю права гэта ведаць». У місіс Вэйн вырваўся глыбокі ўздых. Гэта быў уздых палёгкі. Жахлівая хвіліна, чаканне якой азмрочвала ёй жыццё днём і ноччу, нарэшце надышла, і страх яе раптам знік. Можна сказаць, яна была нават расчаравана. Адкрытая шчырасць пытання патрабавала такога ж прамога адказу. Але сцэна была занадта раптоўная, яна не была належным чынам падрыхтавана. «Не, не была», – адказала яна, шкадуючы ў душы, што ў жыцці ўсё так груба і проста. «Значыцца, ён быў паскуднік», – усклікнуў дзяцюк. Маці паківала галавой. «Зусім не, я ведала, што ён не свабодны. Але, як мы кахалі адно аднаго. Калі б ён не памер, ён бы абавязкова пра нас паклапаціўся. Не асуджай яго, сынок. Ён быў твой бацька і сапраўдны джентльмен, і ён быў вельмі ўплывовы чалавек». У Джеймса вырваўся праклён. «Мне ўсё роўна, што на мяне чакае», – усклікнуў ён, «але мне важна, каб нічога не здарылася з Сібілай. Той тып, які ў яе закаханы, ён жа таксама сапраўдны джентльмен, і ў яго, канечне ж, таксама высокае становішча ў грамадстве». На нейкае імгненне маці авалодала зневажальнае пачуццё сораму. Галава яе апусцілася, яна дрыготкімі рукамі змахнула слёзы са шчок. «У Сібілы ёсць маці», – ледзь чутна сказала яна, «а ў мяне яе не было». Джеймса працяла вострае пачуцце жалю. Ён падышоў да маці, нахіліўся да яе і пацалаваў. «Прабач мне, мама, калі зрабіў табе балюча», – сказаў ён, «але я не мог не спытаць. Ну што ж, мне час ісці. Бывай. Цяпер табе трэба будзе клапаціцца толькі аб адным тваім дзіцяці. Але будзь упэўнена, калі гэты джентльмен пакрыўдзіць сястру, я ўсё роўна даведаюся, хто ён такі,
Знайду яго і заб'ю як сабаку. Клянуся табе. Меладраматычнае перабольшанне пагрозы і гарачыня жэстаў, якія суправаджалі шалёныя словы Джеймса, прыйшліся місіс Вэйн па душы. Такія рэчы, на яе думку, упрыгожвалі жыццё. Упершыню за многія месяцы яна шчыра захаплялася сынам. Ёй бы хацелася падоўжыць гэту сцэну на тым жа эмацыянальным напале, але Джым крута абарваў размову. Трэба было яшчэ адшукаць цёплыя шалікі, і ўжо час зносіць валізкі ўніз. Слуга пры мэбляваных пакоях, дзе яны жылі, дапамагаў ім. Затым прыйшлося тарокацца з рамізнікам. Сцэна развітання была сапсавана гэтымі празаічнымі дробязямі. І місіс Вэйн з пачуццём расчараванасці махала з вакна сваёй карункавай насоўкай услед сыну. Якая магчымасць упушчана? Яна суцешылася толькі калі ў празмерна-тэатральнай манеры паведаміла Сібілі, якая яна няшчасная, што засталася без сына, і наколькі даражэйшай цяпер ёй стане адзіная дачка. Ёй спадабалася, як яна гэта сказала, і яна вырашыла запомніць прамоўленыя ёю словы, каб паўтарыць іх пры нагодзе. Місіс Вэйн палічыла за лепшае не згадваць пра пагрозу на адрас чароўнага прынца. Яна спадзявалася, што пагроза гэтая пустая, і аднойчы яны ўсе пасмяюцца з яе.